Привітанне. Здаецца, толькі нядаўна распавядаў вам пра паходжанне некаторых беларускіх слоў фразеалагізмаў. Але мінуў тыдзень, і вось ужо зноў час працягнуць нашу экскурсію па гісторыі беларускай мовы. Фактычна тыдзень у беларускай мове мае адно значэнне. Гэта адрэзак часу ў 7 дзён, ад панядзелка да наступнай нядзелі ўключна. Ёсць яшчэ таксама значэнне гэтага слова, калі гаворыць пра нейкае мерапрыемства, якое доўжыцца 7 дзён. Напрыклад, вельмі часта ў школах праводзяцца тыдні розных прадметаў. Так, тыдзень фізікі, тыдзень хіміі, ці тыдзень рускай ці беларускай мовы і літаратуры. Слова «тыдзень» утварылася ў праславянскую эпоху на базе назоўніка «дзень» і займенніка «той». Спачатку з'явілася словазлучэнне «той дзень», якое пасля трансфармавалася ў новае слова. Сёння яно ўжываецца і ў польскай, і ў чэшскай, і ў славацкай мовах. Увогуле лічыцца, што тыдзень, як абазначэнне сямі дзён, трэба адносіць да пачатку прыняцця хрысціянства. Менавіта тады увайшла традыцыя лічыць адрэзак часу ў 7 дзён. Варта ўзгадаць слова з ім звязанае, якое, дарэчы, у розных славянскіх мовах мае свае асаблівасці. У беларускай мове нядзелей называюць сёмы дзень тыдня альбо наогул вольны ад працы дзень. Гэта даўняе значэнне фіксуецца ў многіх славянскіх мовах. Адносна паходжання гэтага слова думкі даследчыкаў разыходзяцца. Некаторыя лічаць, што гэтае слова калька з лацінскай мовы. Слова «ферыя», сярод значэнняў якога ёсць адно, святы дзень альбо свабодны ад работы дзень. Большасць мовазнаўцаў схіляюцца да таго, што слова перайшло ў славянскія мовы шляхам калькавання з грэчаскай мовы. Там існавала слова са значэннем «бязмэтны», «нерабочы», які праводзіцца ў бяздзеянні. У розных славянскіх мовах адбылася так званая семантычная генералізацыя. Слова гэтае пашырыла сваё значэнне не толькі на адзін дзень, але і на 7 дзён. Так гэтая з'ява знайшла адлюстраванне ў рускай мове і часткова ў чэшскай мове. Але ў рускай мове атрымалася так, што не асноўнае значэнне, а пашыранае значэнне замацавалася і стала абазначаць увесь тыдзень. Такія міжмоўныя амонімы сустракаюцца ў славянскіх мовах даволі часта. Магчыма, мы яшчэ звернемся да іх, але на сёння ўсё. Бывайце.